1 жніўня о 17 гадзіне па ўсёй Польшчы завыюць сірэны, а людзі ў Варшаве затрымаюцца на хвіліну, каб ушанаваць памяць герояў варшаўскага паўстання. Чаму гэтая дата такая важная для палякаў? Якое месца варшаўскае паўстанне займае ў нацыянальнай памяці? І ці быў у паўстанні беларускі след? Гэта падказ зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Кірыл, чаму мы сёння размаўляем менавіта пра варшаўскае паўстанне? Прывітанне, сябры. Сёння 1 жніўня і так як Макс сказаў папярэдне, о 17 гадзіне па ўсёй Польшчы і перадусім, канечне, па ўсёй Варшаве завыюць сірэны. Гэта будзе хвіліна памяці ушанавання палякамі герояў варшаўскага паўстання. Чаму мы вырашылі прысвяціць цэлы выпуск гэтай падзеі? Бо варшаўскае паўстанне займае адно з галоўных месцаў у канструкцыі нацыянальнай свядомасці палякаў у дадзены момант. Пасля 89-го года варшаўскае паўстанне стала адным з такіх, я кажу па-польску, філяраў, так, адным са слупоў, на якіх увогуле трымаецца уся нацыянальная свядомасць нацыі. Варшаўскае паўстанне, дарэчы, дагэтуль выклікае спрэчкі нават сярод саміх палякаў. Бо у палякаў раздзяляецца само паўстанне і памяць герояў. Так? Калі гаворка пра герояў, то тут, канечне, бесспрэчна абсалютна ўсе гэтыя людзі годныя найвышэйшага ўшанавання ў свой адрас. А калі гаворка пра само паўстанне, то спрэчкі не сціхаюць. І кожны год 1 жніўня з'яўляюцца галасы, што ці ўвогуле гэтае паўстанне было патрэбнае. Так, бо нават той же, напрыклад, міністр замежных спраў Радзіслаў Сікорскі неаднакратна падкрэсліваў, што вось калі гаворка пра паўстанцаў, то тут абсалютная пашана, абсалютная павага. Але само рашэнне аб правядзенні гэтага паўстання Сікорскі лічыць хібным. Так? І тыя людзі, якія з'яўляюцца праціўнікамі, яны кажуць, што яно было вядома, што паўстанне не пераможа. Так? І тыя ахвяры проста гіганцкія, як сярод байцоў арміі краёвай, так і сярод жыхароў Варшавы. І перадусім галоўная афера, адна з галоўных афер, сама Варшава. Што ўсё гэта прывяло да фактычнага знішчэння горада. Але вось праз пару хвілін мы яшчэ да гэтага вернемся. І калі паглядзець на галоўныя падзеі польскай гісторыі, якія кожны паляк пералічыць, калі яго пра гэта запытаць, то варшаўскае паўстанне дакладна будзе сярод гэтых падзей. А вось чаму? Чаму менавіта яно? Перадусім, канечне ж, варшаўскае паўстанне гэта ўвогуле найвялікшае узброенае паўстанне супраць нацысцкай акупацыі падчас усёй другой сусветнай вайны. І ўвогуле, што яно было тое, што яно было праведзена ў тых умовах, Варшава на той момант была ўжо амаль што 5 гадоў у акупацыі. Так? Увогуле тое, што паўстанцам атрымалася і здабыць і зброю, так, і ўвогуле сама лічэбнасць, так, паўстанцаў і той маштаб баявых дзеянняў у умовах гарадской забудовы. Так? Усё гэта падкрэслівае проста, што сапраўды гэта быў неверагодны збройны зрыў супраць нямецкага акупанта. Як зараз ушаноўваецца паўстанне? Распавядзі, вось мы разумеем пра гадзіну В, і мы пра яе яшчэ распавядзем і 1 жніўня, што яшчэ? Агулам у Варшаве ёсць сапраўды вялікая маса розных і помнікаў, і, дарэчы, калі вы ходзіце па Варшаве, то тут ці там можаце пабачыць такія памятныя месцы. Так? Іх па ўсёй Варшаве вельмі шмат. Звычайна гэта месцы расстрэлаў, так? Дзе акупанты, напрыклад, расстралялі ці вялікую групу цывільнага насельніцтва Варшавы, ці, напрыклад, групу паўстанцаў. Агулам перадусім ёсць музей варшаўскага паўстання. Гэта мультымедыйны музей, які з'яўляецца таксама адным з найлепшых варшаўскіх музеяў. Дарэчы, кожны прэзідэнт Варшавы, апошні прэзідэнт Варшавы, заўсёды намагаецца застацца ў гісторыі як будаўнік нейкага музея.
Вось. А пасля Рафала Часкоўскага, канечне, застанецца музеум штукі навучаснай. Вось гэты белы клёцак, вось як яго называюць, які стаіць на вуліцы Маршалкоўскай. Пасля Ханны Гринкевіч-Вальц гэта цэнтр навукі Капернік на набережнай Віс. А пасля Леха Качынскага гэта музеум паўстання варшаўскага. Вось калі вы там сябры не былі, то вельмі раю туды схадзіць, гэта вельмі добры і якасны музей. Не нудны абсалютна. Дык вось, ёсць музей варшаўскага паўстання, увесь час праводзяцца, напрыклад, розныя інсцэнізацыі. Дарэчы, вось калі я толькі прыехаў у Варшаву ў 2006 годзе, я прыехаў на пачатку ліпеня, і праз там 3 тыдні невялікім кавалачкам была гадавіна паўстання. На той момант 62-я, вось яшчэ, а цяпер будзе 82-я. Дык вось, нас тады, памятаю, завялі на адну з вуліц наваколлі метро Ратуш-Арсенал, вось і там была вельмі якасная, вельмі добрая інсцэнізацыя баёў гарадскіх. Вось з выбухамі, мы былі абсыпаныя зямлёй, вось я памятаю. Усё гэта рабіла вельмі вялікае ўражанне. Увогуле, у Варшаве, канечне, адбываюцца яшчэ і розныя памятныя мерапрыемствы, вось на тых жа Павонсках, напрыклад, вось таксама ў лічных іншых месцах. Увогуле, ў гэты дзень варта выйсці паспацараваць па Варшаве. Вось. І, канечне ж, галоўнае здарэнне, вось, на мой погляд, гэта, здаецца, найпрыгажэйшая польская традыцыя. Вось. Гэта гадзіна ВУ. Вось. Так, пра якую мы яшчэ зараз крыху больш распавядзем. Вось якраз распавядай, што такое гадзіна ВУ, чаму ён так называецца, чаму менавіта ў 17:00 яе адзначаюць? Калі нехта, я ўжо некалі выкарыстоўваў гэты фільм у нашым падкасці, калі мы распавядалі пра паўстанне ў варшаўскім гета. Ось, я вельмі люблю гэты фільм «Піяніст» Равана Палацкага. Ось, бо там на лёсе Владзіслава Шпільмана, выбітнага польскага піяніста і кампазітара габрэйскага паходжання, ось, там паказан лёс яго і лёс Варшавы. Ось, Паланскі сам ўсё ж такі варшавяк, ось, і ён выдатнейшым чынам паказаў, як гэта ўсё выглядала. Ось, пры гэтым людзі, якія самі фактычна перажылі ўсе гэтыя часы, хоць падкрэслівалі, што вельмі рэалістычна ўсё гэта паказана. Ось, і у другой палове фільма Владзіслаў Шпільман там намагаецца выжыць ва ўмовах варшаўскага паўстання. І быў выдатнейшы паказаны момант пачатку гэтага паўстання. Гэта было о 17 гадзіне роўна 4-го года. ВУ як Варшава, ВУ як выбух. У гэты момант выбухнула варшаўскае паўстанне, якое доўжылася наступныя 63 дні, і ў выніку якога Варшава і горад была фактычна знішчаная. Ось, і у тым жа фільме вось было паказана, як Владзіслаў Шпільман хаваўся ў руінах горада. Ось. І фактычна, нягледзячы на тое, што ў Варшаве ёсць і стары горад, і так далей, гэта ўсё навадзел, так, бо ў часы паўстання было знішчана да 85% гарадской забудовы Варшавы. То бок самі палякі падкрэсліваюць, што Варшава — гэта такі горад Фенікс, ось, які паўстаў з попелу пасля вайны. Раскажы, калі ласка, крыху больш пра паўстанне. Ты ўжо закранаў тэму шансаў, ці яны былі на самой справе, ці іх не было. Якімі сталі вынікі паўстання? Якія былі галоўныя падзеі, магчыма? Ідэя самого паўстання была такая: па-першае, каб, канечне ж, выбіць з Варшавы нямецкіх акупантаў, так, бо распачыналася аперацыя «Багратыён». Гэта аперацыя па вызваленні Беларусі сіламі Чырвонай арміі, так. Ось, і Чырвоная армія рухалася ў накірунку Еўропы. І было вядома, што, у прынцыпе, кожны нармальны чалавек, ось, акрамя, я думаю, Адольфа Гітлера, ось, разумеў, што, гэта, ў прынцыпе, канец. Ось, адзінае, што як хутка гэта канец будзе. І ў гэтых умовах было прынята рашэнне аб правядзенні гэтага паўстання. Ідэя была такая, каб вызваліць горад перад прыходам Чырвонай арміі на тэрыторыю Польшчы. Ось, у Варшаву, так. І такім чынам паказаць усяму свету таксама, што палякі не хочуць быць часткай савецкага блоку, вось, а хочуць аднавіць сваю незалежнасць, так.
На гэта быў разлік. Вось. Пры гэтым, канечне, у дадзены момант прыцягваюцца вось гэтыя споры, ці гэты разлік быў увогуле апраўданы, і ці можна было на гэта разлічваць. Вось, маючы на руках тую інфармацыю, якая была на той момант. Вось, гэтыя споры, здаецца, не сціхнуць ніколі. У выніку, так, пачалося варшаўскае паўстанне, рэакцыя немцаў была неверагодна жорсткай. Вось, тут трэба выдзеліць, напрыклад, жэщ волі, вось, разню волі. Вось, калі нямецкія атрады амаль што выразалі ўсё цывільнае насельніцтва варшаўскага раёна воля. Гэта было ў першыя дні жніўня 44-го года. Вось. У цэлым нямецкія сілы ў некалькі разоў перавышалі, канечне, сілы арміі краёвай. Вось. Ну і ўвогуле, адкуль у арміі краёвай магла быць, напрыклад, цяжкая артылерыя, так? Ось, ці тым больш авіяцыя. Увогуле быў разлік таксама ось, з боку арміі краёвай на тое, што будзе падтрымка з боку саюзнікаў. Ось. Ну, яе фактычна не было, скажем так. Вось. І тыя атрады арміі краёвай, якія былі ў горадзе, разам з цывільным насельніцтвам, якое далучылася, вось там, скажем так, бралі ўдзел у паўстанні і малыя дзеці, якія былі звязнымі, напрыклад, ланчнікамі, так? Ці дапамагалі ці, напрыклад, дзяўчыны, якія былі санітаркамі і гэтак далей. Карацей, усё амаль што насельніцтва было заангажавана ў ход варшаўскага паўстання. Ввогуле, вось, для таго, каб разумець ось, маштаб трагедыі, скажем так. Перад вайной насельніцтва Варшавы складала каля 1 мільёна чалавек. Гэта быў адзін з найбуйнейшых гарадоў свету. Як на тыя часы, гэта сапраўды было вельмі шмат. Ось. Некаторыя называлі Варшаву Парыжам паўночцы. Так, ось. Чаму Парыжам паўночцы менавіта, хаця Парыж з Варшавай амаль што на той жа вось, паралелі, вось, не паралелі, а гэтай шыраце, вось, я крыху не разумею, але акей. Ну, у разуменні вэстэрнаў Польшча гэта недзе на паўночцы. Хай так будзе. Вось. Але так, гэта быў сапраўды прыгожы горад, канешне, з цікавай, прыгожай, такой імперскай даволі забудовай. Вось той же, напрыклад, Огруд Саскі, вось, дзе мы з табой часам любім здымаць нашы выпускі, там побач знаходзіцца вечны агонь. Вось, ён зроблены ў аркадах. Гэта вось адзіная парэжка пасля палацу Саскеку, які ў дадзены момант нібыта там збіраюцца адбудоўваць, аднавіць. Так вось, перад вайной быў 1 мільён жыхароў. Калі савецкія войскі ўвайшлі ў Варшаву ў студзені 45-го года, у Варшаве было 20 000 чалавек. Вось, прыкладна. Увогуле ёсць акрэсленне гэтых людзей, іх называюць у гістарыяграфіі варшаўскія рабінзоны. Вось, бо, ну, разумееце, папялішча, нічога няма, адні руіны, і вось 20 000 чалавек хаваюцца ў гэтых руінах. І вось, дарэчы, таксама ў фільме «Паланскавы піяніст» гэта таксама выдатна паказана. Вось, то бок, Варшава фактычна не існавала як горад пасля паўстання. Ну і ўвогуле план немцаў быў такі, каб гэты горад поўнасцю знішчыць. Вось, сцерці яго з твару зямлі. Давай цяпер паразмаўляем пра беларускі след у гісторыі варшаўскага паўстання. Што мы ведаем пра тое, колькі агулам беларусаў і беларусак жыло вось у Варшаве да пачатку вайны? Ну, на самом пачатку ўвогуле хочу падзякаваць гаспадару Юрыю Грыбоўскаму. Гэта беларускі гісторык, і, здаецца, мне на дадзены момант найлепшая крыніца па інфармацыі пра беларусаў у варшаўскім паўстанні. Ось, бо сапраўды інфармацыі не так шмат. Ось, гэта адразу хочу падкрэсліць. Па-першае, асобна беларусаў не асабліва выдзяляюць, калі гаворка пра іншыя народы, якія ўдзельнічалі ў варшаўскім паўстанні. Чаму? Таму што беларусы на той момант гэта была нацыянальная меншасць у межах другой Рэчы Паспалітай. Ось. Нас не асабліва лічылі іншаземцамі. Ось. То бок, часцей за ўсё гэта былі грамадзяне, ну, не часцей за ўсё, а практычна поўнасцю гэта былі грамадзяне другой Рэчы Паспалітай. Вось, то бок, сваічыннікі. Вось. Калі гаворка пра іншаземцаў, агулам некалькі соцен, як мінімум некалькі соцен іншаземцаў пацверджана прымалі ўдзел у варшаўскім паўстанні, як мінімум. Так? Вось. Агулам паўстанцаў было 15 000 чалавек. І беларусы
выдзеленыя таксама ў гэтай групе іншаземцаў. Адзінае што, невядомая дакладная колькасць. Калі гаворка пра беларусаў, якія жылі ў Варшаве перад варшаўскім паўстаннем, то апошнія спісы паказвалі, што ў Варшаве на той момант жыла 1000 беларусаў прыкладна. Пры гэтым гаспадар Юрый Грабоўскі падкрэслівае, што гэтая лічба уладамі другой рэчы паспалітай была заніжаная. Што насамрэч беларусаў было значна больш. Пры гэтым пасля пачатку другой сусветнай вайны гэтая лічба ўвесь час расла. Чаму? Там па дзвюх прычынах. Першае, гэта ўцекачы. Гэта мы ж памятаем, як пачалася другая сусветная вайна. Яна пачалася з двух бакоў. То бок 1 верасня нацысцкая Германія атакавала Польшчу з захаду. Пачалася кампанія Бжэшнёва. І 17 верасня Чырвоная армія перайшла мяжу і пачала рух у накірунку сённяшняй мяжы паміж Беларусю і Польшчу. Усё скончылася памятным парадам сумесным у Брэсце. І ў той момант вялікая маса людзей таксама пачала ўцякаць. Спачатку вялікая маса людзей пачала рухацца на ўсход, у пошуках прытулку, а пасля 17 верасня гэтая хваля пайшла ўжо ў другі бок. І ў выніку ўсё гэта перамяшалася, і частка людзей, якія польскія грамадзяне, якія жылі на тэрыторыі сучаснай заходняй Беларусі, апынулася ў цэнтральнай Польшчы. І засталіся тут на часы нямецкай акупацыі. Таму на той момант на гэтым цяжка сказаць, колькі ўжо людзей было, але лічба вырасла. І ўвесь час таксама у Варшаве асядалі жаўнеры войска польскага, этнічныя беларусы, якія патрапілі ў верасні 1939 года ў палон, прайшлі праз нямецкія лагеры як ваеннапалонныя, і пасля вызвалення з гэтых лагераў, напрыклад, асядалі таксама на тэрыторыі Варшавы. То бок беларуская супольнасць увесь час расла, і гэта дакладна была не 1000, а як мінімум некалькі тысяч чалавек. Некаторыя з іх таксама удзельнічалі і ў польскіх падпольных арганізацыях, і, канечне, пасля бралі ўдзел у варшаўскім паўстанні. Можа, былі нейкія вайсковыя, ведаеш, атряды, якія складаліся з беларусаў, ці такога не было? Быў адзін, таксама гаспадар Юрый Грабоўскі, за што яму яшчэ раз дзякуй. Ён мае інфармацыю пра тое, што быў батальён арміі краёвай, які дзейнічаў пад Стоўбцамі, то бок на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Калі пачалося варшаўскае паўстанне, то яны маршам прайшлі ад Стоўбцаў да Варшавы і бралі актыўны ўдзел у баях за раён Жалібуж. Адзін з маіх улюбёных, дарэчы, варшаўскіх раёнаў. І таксама няма дакладнай інфармацыі, на жаль, колькі там было беларусаў, але па тых звестках ускосных, якія ёсць на дадзены момант, можна прыкладна сказаць, што каля 30 до 40%, як мінімум, складу гэтага батальёну гэта былі этнічныя беларусы, якія бралі актыўны ўдзел у вулічных баях за горад. Ты ўжо неаднаразова сказаў, што як бы звестак засталося мала, але, магчыма, мы ведаем нейкія персанальныя гісторыі ўсё ж такі. Большасць, на вялікі жаль, абсалютная большасць людзей, якія беларусы, якія загінулі у варшаўскім паўстанні, мы пра іх насамрэч ужо ніколі і не даведаемся, бо нават калі нейкая дакументацыя існавала, то яна была знішчаная падчас самога паўстання. Я калі памятаю, мы распавядалі, як, напрыклад, былі захаваныя звесткі пра варшаўскае гета, што гэта была цэлая спецаперацыя у бункерах, у нейкіх вялікіх бочках і так далей, гэта ўсё неяк захавалася, і гэта быў сапраўды цуд, што гэта захавалася. Але пры тых знішчэннях, якія былі ў Варшаве, план нацыстаў быў такі: яны проста сістэматычна, дом за домам, знішчалі горад. Дарэчы, у фільме «Піяніст» гэта дакладна добра паказана. Бо пад'язджала альбо цяжкая артылерыя, альбо, напрыклад, нейкі танк, і пачынаў страляць проста сістэматычна дом за домом. А пасля ішлі атрады, якія ўсё гэта яшчэ і падпальвалі. То бок, фактычна, шансаў на тое, што нешта захаваецца,
амаль што не было. Але ёсць нейкія ёсць інфармацыя, прынамсі, пра некаторых людзей. І ў першую чаргу вось тут можна распавесці пра гісторыю сям'і Іваноўскіх. Бо Вацлаў Іваноўскі — гэта вядомы дзеяч беларускага нацыянальнага адраджэння. Яго можна смела залічваць у пантэон адцоў-заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Калі паўстаў урад БНР, то ён быў міністрам асветы ураду БНР. Канечне ж, як і большасць дзеячаў БНР, ён пасля 19-го года дзейнічаў у эміграцыі, так, і ягоныя сыны, Вацлаў і, здаецца, Стэфан, калі добра памятаю. Яны жылі ў Варшаве, дзейнічалі ў варшаўскім вызваленчым падполлі і служылі ў арміі краёвай. І, канечне ж, прымалі ўдзел у атрадах АК падчас варшаўскага паўстання, і оба, на жаль, загінулі падчас баёў за Варшаву. І таксама, акрамя таго, што ў Варшаве непасрэдна была беларуская грамада, тут дзейнічалі розныя беларускія арганізацыі. Напрыклад, былі две парафіі, каталіцкая і праваслаўная, беларускія парафіі. Таксама была, напрыклад, школа беларуская. І вось у гэтай школе былі две настаўніцы. Гэта Сафія Дабрынская і Клеапатра Паўлоўская. І яны прымалі ўдзел увесь час падчас вайны у падполлі польскім у Варшаве. І прымалі актыўны ўдзел у варшаўскім паўстанні. Яны былі паўстанкамі. Што цікава, яны перажылі вайну, перажылі паўстанне, і пасля вайны вярнуліся ў Варшаву і працягвалі жыць у горадзе. Гэта такая цікавосць. Таксама, напрыклад, можна распавесці прыклад ахвяраў варшаўскага паўстання. Гэты чалавек не быў паўстанцам, так? Але гэта беларускі святар Тэафан Пратасевіч, які у часы вайны вёў дзіцячы прытулак для дзяцей-сіротаў. І падчас паўстання гітлераўцы знішчылі гэты дзіцячы прытулак. Фактычна яны іх усіх спалілі ў будынку. Як гэта нацысты любілі рабіць. І Тэафан Пратасевіч загінуў разам з падапечнымі свайго дзіцячага прытулку. Таму агулам, сябры, як вы бачыце, гісторыя нашага народу насамрэч вельмі моцна пераплеценая. Ўсё ж такі мы стагоддзямі будавалі супольныя дзяржавы, ці нават разам былі пад забараненням, як гэта кажуць, то бок у акупацыі іншымі суседнімі імперыямі. Беларусы часта прымалі, не часта, амаль заўсёды прымалі ўдзел таксама і ў важных гістарычных для палякаў падзеях. Гэта і ўсе паўстанні ў Рэчы Паспалітай, гэта і варшаўскае паўстанне таксама. Гэта, дарэчы, паўстанне ў варшаўскім гета. Там таксама мы, як вы памятаеце, шукалі беларускі след. Дарэчы, можаце паглядзець той выпуск. Сапраўды таксама вельмі цікавы выпуск з Сашай Трутневай, супрацоўніцай музея. Вітаночкі, калі яна гэта глядзіць. Абавязкова, сябры, калі ў нас атрымаецца, каб гэты выпуск выйшаў яшчэ перад гадзінай ВО, перад 17 гадзінай, то, калі ласка, схадзіце на гадзіну ВО, калі вы ў Варшаве. Гэта не толькі каля метро цэнтру, там, канечне ж, найвялікшае мерапрыемства. Я сам працую недалёка ад кінафеміна, гэта скрыжаванне салідарнасці і алеі Яна Паўла II. І там таксама адбываецца гадзіна ВО, таксама як на масе іншых скрыжаванняў. Звычайна гэта сапраўды кранальна і прыгожа. Таму схадзіце, паглядзіце, далучыцеся да ўшанавання памяці герояў варшаўскага паўстання, сярод якіх былі і нашыя з вамі суайчыннікі. Далучаюся да словаў, што варта наведаць абавязкова. Таксама раю, напэўна, все ж таки прыйсці на метро Цэнтрум, бо там, напэўна, адчуваеш найбольшыя эмоцыі ад гэтага моманту. Можна паглядзець, як жгуць фаеры, як гучаць сірэны. Потым, прынамсі так было некалькі мінулых разоў, людзі спяваюць гімн Польшчы. Агулам мне падаецца, што гэта добрая нагода
паўзгадваць нейкія падзеі ў нашай, у беларускай гісторыі, у агульнай беларуска-польскай гісторыі, пра вось такія зрывы, паўстанні, уданыя і неўданыя рэвалюцыі. І проста, не ведаю, яшчэ раз нагадаць сабе, што мы, беларусы, зразумела, што актуальны мы мігранты тут і замежнікі, але пры гэтым нашая гісторыя беларуская і польская, як ты ўжо, Кірыл, сказаў, моцна пераплецены. І мы з'яўляемся часткай гэтай гісторыі, а палякі з'яўляюцца часткай нашай гісторыі. Вось таму яшчэ раз заахвочваю прыняць удзел у гэтай акцыі і да сустрэчы ў наступных выпусках.